Цяпер з намі на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Вітаем, Франак. Добрый день. Франак, візіт Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты завяршыўся. Прагучалі моцныя словы пра Крым, пра незалежнасць Украіны. Таксама адбыўся шэраг важных сустрэчаў. Ну і трэба падкрэсліць, што не за цэлы год другі раз Святлана Ціханаўская у Вашынгтоне. Гэта хіба вельмі важна. Якія вынікі? Самое важное — это перамовы з дзяржаўным сакратаром США Энтоні Блінкеном. Адбылася встреча со спикером парламента Нэнсі Пелосі, з кіраўніком камітэту па замежных справах. Важно, што США гарантуюць абарону беларускай незалежнасці, будуць у выпадку пагрозы з боку Расіі заступацца, дапамагаць, падтрымліваць любыя спробы Расіі утрымліваць, захаваць прысутнасць расійскіх войск на тэрыторыі Беларусі будуць прыводзіць да больш жорсткіх санкцыяў. Гаварылі таксама і пра тое, як зрабіць санкцыі эфектыўнымі, як знайсці лукашэнкаўскія актывы за мяжой, заблакаваць грошы, а таксама не даць магчымасць абмяняць яму грошы МВФ на рэальную валюту. Асобная размова была пра міжнародныя суды, каб прыцягнуць да адказнасці самога Лукашэнку, а таксама ягоных памагатых, якія ўдзельнічалі у падрыхтоўцы вайны в Украіне, якія дапамагалі ці бяздзейнасцю, ці актыўнай справай таму, каб расійскія войскі праз тэрыторыю Беларусі ўварваліся на тэрыторыю Украіны. Таксама вельмі важнае прынятае рашэнне пра ленд-ліз. Акурат так супала, што ў часе гэтага вашага візіту ў Вашынгтон і у часе аднаго з выступаў прагучала слова «прэзідэнт», законна абраны прэзідэнт Беларусі у адрас Святланы Ціханаўскай. Гэта хіба не проста словы, калі яны гучаць у Вашынгтоне? Ну, Святлану Ціханаўскую і так прымаюць кіраўніком дзяржавы ўжо на працягу больш чым года. Злучаныя Штаты не робяць такого фармальнага ці нефармальнага прызнання. Яны проста па факту яны прымаюць Ціханаўскую як кіраўніка Беларусі, прадстаўніка беларускага народу. Яе называюць прэзідэнтам не толькі ў Кангрэсе США, яе называюць і міністры, называюць чыноўнікі, і называюць медыі кіраўніком новай Беларусі альбо прэзідэнткай Беларусі. Учора, дарэчы, у размовах пра ленд-ліз і пра гэты вялікі пакет дапамогі у некалькі дзесяткаў мільярдаў даляраў гаварылася у тым ліку пра тое, што частка гэтых грошай павінна пайсці на падтрымку беларускага супраціву. Это значыць і беларускіх кіберпартызан, і беларускіх чыгуначных партызан. Мы спадзяемся, што і беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне і беларускія медыкі ва ўкраіне яны таксама змогуць атрымаць неабходны рыштунак, дапамогу, абсталявання ў межах гэтага вялікага пакету дапамогі ад США. Франак, вот хотел как раз вас спросить про то, как технически это будет устроено, как США могут поддерживать белорусский народ при условиях, когда территория страны фактически оккупирована и власть узурпирована в стране. Как все же это будет происходить? То есть это будут созданы специальные фонды, которые каким-то образом эти средства распределяют между разными гражданскими инициативами? Или каким образом это все? Есть ли какое-то понимание? Ну, по-рознаму, потому что у розных ситуациях розныя инструменты могуць быць вырашэннем. Напрыклад, доступ да інтэрнэту. Што рабіць, калі у Беларусі адключаюць інтэрнэт? Это значыць, трэба забяспечыць беларусаў тэхналогіямі, абсталяваннем, якое дазволіць інтэрнэт блакіроўкі абыходзіць кантроль бубопіка і белтэлекам. Ёсць, напрыклад, праект Ілона Маска, які выдае спадарожнікавыя антэны украінскім байцам на тэрыторыі Украіны. Чаму б такі праект не пачаць на тэрыторыі Беларусі? Напрыклад, у часы халоднай вайны было вельмі шмат праектаў, накіраваных на адукацыю, асвету, прамоцыю ідэнтычнасці, ствараліся радыёстанцыі, запускаліся медыі. Я думаю, што такім чынам таксама дапамога будзе аказвацца. Вельмі важна ўмацоўваць сувязі беларускай дыяспары, дэмакратычных лідараў выгнання і тых, хто працягвае сваю барацьбу ў Беларусі. Ёсць памылковае меркаванне, што у Беларусі нічога жывога не засталося, все разграмілі, і НДА, і медыі. Гэта таксама неправда. Насамрэч працуе вельмі шмат, і ёсць грамадзянская супольнасць, якая сышла ў падполле. Чаго нам бракуе, гэта нейкая механізму перадачы сродкаў, каб ім дапамагчы, каб гэтая дапамога яна даходзіла да тых, каму яна сапраўды патрэбна.
Менавіта Франак, гэта пытанне вельмі важнае і апошнім часам з'явілася вось гэтая інфармацыя таксама з адказу, які прыйшоў з Брусэлю на ліст пра дапамогу дэмакратычнай супольнасці. Гаворка ідзе пра 65 мільярдаў долараў, так? І ў гэтай сітуацыі ўзнікае пытанне, ну а дзе ж грошы, так? І вельмі часта мы апошнімі днямі чуем, што нібыта Святлана Ціханаўская іх сама персанальна ў кішэню атрымала і кудысьці выдаткавала, і мы пра гэта нічога не ведаем. Што на гэта ўсё адказваць? Як выдаткоўваюцца гэтыя еўрапейскія сродкі? Хіба ж не проста так іх узяць, выдаткаваць, каб ніхто нічога не ведаў? Ну, па-першае, гэта ўкід прапагандысцкіх медыярэсурсаў. Яны тыражуюць гэтыя чуткі пра грошы пастаянна, каб здыскрэдытаваць беларускі дэмакратычны рух. Па-другое, не 65 мільярдаў, 65 мільёнаў. Па-трэцяе, гэта інфармацыя даступная на сайце Еўракамісіі. Дастаткова зрабіць 3 клікі, каб паглядзець, што былі вылучаныя грошы на каго, на колькі. Там 30 у адзін год, 35 мільёнаў другі. І там напісана, што это грошы на барацьбу з ковідам, на падтрымку прафсаюзаў, на падтрымку бізнесу. З гэтых грошай, напрыклад, 10 мільёнаў у 2021 годзе пайшло на маленькія гранты для прыватнага бізнесу, для індывідуальных прадпрымальнікаў, якія выдаваліся ўнутры Беларусі праз Прыорбанк, праз Беларускі народны банк. То бок гэтыя грошы яны размяркоўваюцца сярод соцень, тысячаў арганізацыяў, і Святлана Ціханаўская ні офіс не мае дачынення, нічога насамрэч з гэтых грошай не атрымлівае і не мае права атрымліваць, таму што там строга прапісана, якім чынам гэтыя сродкі выдзяляюцца. А ці шмат гэта, ці мала? Ну, ведаеце, 65 мільёнаў на 2 гады вылучаны на Беларусі да развязу. Бюджэт БТ складае 60 мільёнаў даляраў на год. Так вось параўнайце, ці шмат гэта, ці мала. Менавіта так. Канешне ж, мільёнаў, не мільярдаў, гэта хіба мая тут агаворка абсалютная, але ўсё ж такі тут, Франак, размова не пра проста ўкід прапагандысцкі, бо я ведаю, што тут ці сам спадар Зянон Станіславович Пазняк, ці хтосьці з ягонага атачэння пісаў ліст у Брусэль і прыйшоў менавіта адказ пра гэтую дапамогу. Я таксама маю тут у сябе у пошце гэты ліст ад іх, дзе прапісана, Брусэль адказвае, што мы дапамагаем, і вось колькасць дапамогі складае столькі і столькі. Канешне ж, тое, што карыстаецца гэтым прапаганда, гэта іншая справа. Ці атрымаецца беларускай дэмакратычнай супольнасці знайсці нейкі пункт згоды, ці гэта немагчыма? Будуць вось вечныя нейкія гэтыя канфлікты, падзелы, хто ўзяў больш грошай і гэтак далей? Думаю, што аб'ядноўвацца трэба вакол працы, а не вакол рыторыкі, не канкураваць, хто там разумнейшы, хто галоўны, а трэба зараз сканцэнтравацца на дапамозе Украіны, таму што менавіта ад перамогі Украіны залежыць лёс Беларусі, а таксама на тым, каб дапамагчы беларусам, якія працягваюць змагацца ўнутры Беларусі. Таму што можна, будучы за мяжой, канкуравацца там, у каго лепшы офіс, хто важнейшы, хто больш уплывовы. Але пакуль мы не мяняем рэальную сітуацыю ў Беларусі, гэта ўсё не мае значэння. І тое, што Святлану Ціханаўскую прымаюць на такім высокім узроўні, хіба гэта вельмі важна. Бо я таксама памятаю гэта вельмі добра, бо быў у часе гэтага першага візіту сустрэчы са спадарыняй Модлен Олбрайт, і цяпер развітанне з ёй. Як прайшла гэтая ўрачыстасць? Адбывалася ў нацыянальнай катедры, было больш за 1200 удзельнікаў, сенатары, кангрэсмены, былыя прэзідэнты США, Білл Клінтон, Хіларі Клінтон, прэзідэнты Косова, Грузіі, тых краінаў, з якімі Мадлен мела асаблівае дачыненне. Выступалі прэзідэнт Абама, Кандаліза Райс, усе гаварылі пра ролю Олбрайт у змаганні з дыктатурай, у змаганні за дэмакратычныя каштоўнасці. Святлана Ціханаўская таксама была асаблівым госцем, таму што ў яе за апошнія паўгода склаліся асаблівыя цёплыя адносіны самой Мадлен Олбрайт год таму назад, вось калі вы былі тады ў Вашынгтоне. Ну і я думаю, што это таксама важны жэст падтрымкі, важны месседж з боку Святланы Ціханаўскай наведаць гэтае пахаванне, але і важна тое, што яе запрасілі. Гэта таксама сведчанне, што яе прызнаюць як лідара, прадстаўніка беларускага народа. Франак, еще хотела задать вопрос. Вы упомянули о санкциях, о том, что продумываются новые санкции, более точечные, более эффективные. Есть ли понимание, что это может быть, как ударить по режиму так, что он уже не выстоит? Ну, самое важное – это закрыть лазейки в европейских санкциях.
трошки по-іншому працуе сістэма вызначэння санкцыйных прадуктаў кодамі, і вельмі шмат застаецца лазеек дастаткова памяняць код, як это было ў выпадку з Эстоніяй. Так вось амерыканскія санкцыі яны больш всеабдымныя. Мы прасілі амерыканцаў паглядзець, што дакладна не закрываецца з дзяржпрадпрыемстваў еўрапейскімі, каб яны пазакрывалі гэтыя лазейкі. Можна ўжыць другасныя санкцыі ў дачыненні да некаторых сектараў беларускай эканомікі, а таксама казалі пра адключэнне свифту для Белінвестбанка і Беларусбанку у выпадку, калі палітвязні не будуць вызваленыя ў бліжэйшыя 2-3 месяцы. Мы бачым, што Лукашенко заганяе Беларусь у яму эканамічную, палітычную, і зараз просто неабходна, каб усе палітвязні былі вызвалены, і каб Лукашенко пайшоў у адстаўку. Іначай, праз тое, што Лукашенко утрымлівае ўладу незаконна, вымушаная пакутаваць у тым ліку проста і беларусы. Франак, вы верите, что Лукашенко может принять решение уйти в отставку самостоятельно или под каким-то экономическим давлением? Не ўпэўнены, што ён сам можа, але я таксама бачу, што ён і кантроль губляе над вялікай часткай сваёй уладнай вертыкалі. Тое, што беларускія войскі не перайшлі мяжу з Украінай, гэта таксама не сведчанне асаблівай лаяльнасці. Я думаю, што пад ціскам і беларускага народу, ціскам захаду, у тым ліку ціску санкцый свайго атачэння, бізнес-атачэння, ён все равно будзе выкінуты на сметнік гісторыі. У нейкія перамовы з ім я не веру, але веру тое, што у атачэнні сярод номенклатуры, сярод так званых элітаў ёсць шмат людзей, якія таксама жадаюць пераменаў, якія бачаць Беларусь незалежнай. Таму нам неабходна шукаць там саюзнікаў і размаўляць з імі пра выхад з крызісу. Франак, застаецца хвіліна, вельмі коротка. Прасіў бы, з'явілася інфармацыя пра тое, што літоўская выведка падае, што Лукашенко хоча прызнання на захадзе і адмены санкцыяў. Ці гэты шлях ўсё ж такі магчымы? Ніхто з Лукашенком размаўляць не будзе, ён перайшоў усе чырвоныя лініі. Ён абсолютно не рукапацяскальны, няма наіўнасці, як это было у 2011-2012 годзе, як это было ў 2007-2008. Ніхто не збіраецца і гандлявацца палітвязнямі, яму проста не вераць, не лічыць яго нейкім партнёрам. Што б ён там не хацеў, якія б хацелкі не дасылаў праз Макея, пакуль не будзе рэальных крокаў. Рэальныя крокі — это вызваленне ўсіх без выключэння, спыненне ўсіх крымінальных справаў, нават размовы пра нейкі дыялог нават у тэорыі не будзе. Дзякуем за гэтую размову. Старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай, Франак Вячорка. Завяршыўся візіт Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон.